Прывітанне, сябры! Вы глядзіце невялічкі курс ад адукацыйнай платформы «Васьміног». Аб гэтым вам не раскажуць у школе. Тут мы гаворым пра Беларусь, пра ўсё на свеце і пра Беларусь у свеце. Чым актыўней жанчыны ўдзельнічаюць у жыцці грамадства, тым для гэтага грамадства лепш. Але гэта мы ведаем зараз. А калі пісаліся падручнікі, па якіх мы вучыліся альбо вучымся, яшчэ шмат хто лічыў, што распавядаць варта толькі пра адзін бок гісторыі. У каго фізічная сіла, у таго і ўлада. Таму і падручнікі атрымліваюцца такія аднабаковыя. Але жанчыны заўсёды складалі і складаюць прыблізна палову насельніцтва. Так ужо працуе чалавечае размнажэнне. І гэтая палова насельніцтва таксама пражывае гісторыю. Не проста пражывае, а робіць свой унікальны ўнёсак у наш дабрабыт. Раскажу вам пра 3 такіх беларусак. У 1918 годзе беларусы атрымалі незалежнасць ад расійскай імперыі і стварылі Беларускую народную рэспубліку. Калі браць усіх нашых суседзяў, толькі пад беларускім актам аб незалежнасці стаіць жаночы подпіс. Палута Бадунова нарадзілася пад Гомлем у 1885 годзе. Дзяўчаты, якія хацелі працаваць у тыя часы, мелі толькі 2 сцежкі. Альбо ісці пакаёўкай, альбо настаўніцай. Палута выбрала другое і вывучылася на хатнюю настаўніцу рускай мовы і геаграфіі. У тыя часы гэта для жанчынаў прафесія была рызыкоўная. Гісторыя ведае прыклады таго, што ў некаторых беларускіх мястэчках жанчын-настаўніц забівалі за перакананні і працоўную дзейнасць. Пасля паўстання Кастуся Каліноўскага ў 1863 годзе навучальныя установы і агулам навука ў Беларусі былі забароненыя, таму працягваць адукацыю Палута выправілася ў Пецярбург, дзе і сустрэла рэвалюцыю 1917 года. Там Палута далучаецца да нацыянальнага беларускага руху. Разумная і гарачая, Палута хутка набірае палітычную вагу ў сваім дзённіку. Палута піша: «Пасля маіх прамоваў на з'ездзе некаторыя маскоўскія беларусы пыталіся ў мяне пашпарту, каб пераканацца, ці я сапраўды праваслаўная, а не каталічка, падасланая езуітамі, як яны казалі. Для іх вуха здавалася дзікім, што Беларусь – гэта не Расія і што беларусы, як нацыя, маюць права на вольнае незалежнае існаванне». 1917 год стаў вызначальным для жанчын Беларусі. Яны атрымалі выбарчае права на 3 гады раней за жанчын ЗША і на 11 гадоў раней за жанчын Великабрытаніі. Па-за гэтым год для краіны быў так сабе. Сканчвалася Першая сусветная вайна, рыхтавалася пагадненне пад назвай «Брэсцкі мір». Савецкая Расія перадавала палову Беларусі пад акупацыю Германіі. Беларускія палітыкі рыхтавалі 3-ю ўставную грамату. Юрыдычны акт, прыняты Радай БНР 25 сакавіка 1918 года ў Мінску ў доме Маліна, што зараз на вуліцы Валадарскага. Згодна з гэтым дакументам Беларусь абвяшчалася незалежнай дзяржавай, і вось яго і падпісала Палута. На той момант народны сакратар апекі. У новай незалежнай краіне Палута Бадунова ўзяла на сябе задачу па дапамозе 1 мільёну уцекачоў у разбуранай у Першай сусветнай вайне краіне. Палута вяла і антыпольскі партызанскі рух. За гэта была арыштаваная польскімі ўладамі. Дзяўчына здолела ўцякчы за мяжу. Пасля вярнулася ў Беларусь і была арыштаваная ўжо бальшавікамі і ізноў патрапіла ў турму. Пасля дапамогі сяброў важных савецкіх чыноўнікаў яна з турмы выйшла і з'ехала ў Прагу ў 1923 годзе. Але вось у Беларусі пачынаецца НЭП, беларусізацыя і разгул дэмакратыі, і культурніцкае адраджэнне. І бальшавікі заклікаюць палітычных актывістаў-мігрантаў вяртацца ў краіну. Палута паверыла абяцанням і ў 1926 годзе вярнулася ў краіну. Яна спрабавала дастасавацца, займалася перакладамі, дарабляла прыватнымі урокамі, але сэрца не падманеш. Палута працягвала моцна крытыкаваць савецкую ўладу, якая ўжо актыўна вынішчала беларусаў. І ў сумна вядомым 1937 годзе яе, былую арганізатарку антыпольскага руху, арыштуюць як польскую агентку і прыгавораць да 10 гадоў лагеру. А праз год расстраляюць. Рэабілітуюць нашу першую жанчыну-міністра толькі ў 1989 годзе па прычыне адсутнасці складу злачынства. На дадзены момант у Беларусі аніводнай вуліцы, ані помніка Палуце няма. Але мы гэта некалі зменім. Софія Кавалеўская.
Пра Сафію Кавалеўскую я ўпершыню прачытала ў падручніку па матэматыцы і, стомленая бясконцымі ўраўненнямі вока, зачапілася за караценькую анатацыю на 3 сказы. І першая ў свеце жанчына, прафесар матэматыкі, яна вартая большага. Нарадзілася будучая прафесарка на 35 гадоў раней за Палуту. Бацька яе, генерал Корвін Крукоўскі, паходзіў са старажытнага беларускага шляхецкага роду. Згодна з сямейнай легендай, пачатак дынастыі Корвін Крукоўскі пачалі дачка вугорскага караля Мацвея Корвіна і літоўскі шляхціц Крукоўскі. Першыя згадкі пра род адносяцца да 1648 году, дзе апісваецца герб рода і ужываны там вобраз сляпы воран. Ранняе дзяцінства і юнацтва прывяла Соня ў радавым маёнтку бацькі ў вёсцы Палібіна Віцебскай губерні. На адзін з пакояў не хапіла шпалераў, і сцяну абклеілі лекцыямі па дыферэнцыяльнаму і інтэгральным вылічэнні. Можа, гэта і вызначыла лёс Сафіі. Соня брала прыватныя ўрокі па матэматыцы, але афіцыйна вучыцца жанчынам на тэрыторыі Расійскай імперыі было забаронена. Адзіны шлях атрымаць адукацыю быў з'ехаць за мяжу. Але пашпарт можна было атрымаць толькі з дазволу мужа або бацькоў. Бацька навуцы Соні перашкаджаў, хацеў, каб яна ўдала выйшла замуж. Дзявочае каханне Соні, Фёдор Дастаеўскі, часты госць сям'і, не адчуваў да яе ўзаемнасці, так што не варыянт. Тады Соня і яе старэйшая сястра Ганна вырашылі звярнуцца да знаёмых прагрэсіўных мужчынаў дзеля стварэння фікцыйнага шлюбу. І гэта ідэя спрацавала. Кандыдат знайшоўся з родных мясцінаў Віцебшчыны. Уладзімір Кавалеўскі на той момант ужо паспеў прыняць удзел у паўстанні Кастуся Каліноўскага і быў гатовы да новых прыгожаў. Ва ўзросце 17 гадоў яна выходзіць замуж і з'язджае ў Нямецчыну разам з мужам і сястрой Ганнай. Гэтая Ганна пасля выйдзе замуж за французскага рэвалюцыянера і далучыцца да парыжскай камуны. Але вяртаемся да Соні. Яна бярэ прыватныя ўрокі, бо ў Берлінскі універсітэт жанчын таксама не пушчаюць. На падставе 3 працаў Кавалеўскай Йотынгенскі універсітэт вырашыў выбачыць навукоўцы фізіялагічны недахоп, прыналежнасць да жаночага полу, як выказаўся яе настаўнік. Соні завочна прысудзілі ступень доктара філасофіі. Соня імкнецца на радзіму, каб выкладаць матэматыку ва ўніверсітэце, але ёй прагрэсіўныя навукоўцы прапаноўваюць працу ў пачатковых класах жаночай гімназію. Соня адмаўляецца ад навукі і кажа, што дрэнна валодае арыфметыкай і пачынае пісаць артыкулы ў газеты. Адначасова ейны фіктыўны шлюб з Кавалеўскім пераўтвараецца ў сапраўдны, і Соня нараджае дачку. Але шчасце цягнецца нядоўга. У спробах фінансава падтрымаць сям'ю ейны муж імкнецца развіваць бізнес, прагарае і сканчае жыццё самагубствам. Соню чакае некалькі гадоў няўдалых спробаў прабіць шкляную столю ў навуковым асяроддзі ў Пецярбургу, ў Маскве, ў Парыжы і ў Берліне. Нарэшце, ва ўзросце 34 год Соня едзе ў Швецыю чытаць лекцыі ў Стакгольмскім універсітэце і неўзабаве атрымлівае часовую пасаду прафесара на 5 год. Часовая пасада пасля пераўтвараецца ў пажыццёвую. І вось яна. Першая ў свеце жанчына, прафесарка матэматыкі Сафія Кавалеўская са старадаўняга беларускага роду Корвін Крукоўскіх. Памерла Сафія Кавалеўская ад запалення лёгкіх з-за няўдала падабранага адкрытага экіпажа, якім яна ехала з Берліна ў Стакгольм. Па-за навуковымі дасягненнямі Сафія напісала таксама некалькі кніг і сямейную хроніку. Апранайце шапкі, дарагія сябры. Саламея Рэгіна Русецкая. Вернемся яшчэ раней у 18 стагоддзе. Сціплая дзяўчынка з Навагрудчыны, ці то звяднелая шляхта, ці то мяшчанка, Саламея здолела аб'ездзіць паў Еўропы, без адпаведнай адукацыі стаць першай жанчынай доктаркай у Рэчы Паспалітай і з аднолькавым поспехам працаваць як у султанскіх гарэмах, так і пры імператарскім двары. Тройчы выйсці замуж, прычым 3 раз неафіцыйна, а на дварэ, заўважце, 18 стагоддзе, і напісаць кнігу «Авантуры майго жыцця». Саламею выдалі замуж за нямецкага доктара-акуліста Якуба Кальпіра ў 14 год. Пара з'ехала ў Стамбул, дзе Якуб практыкаваў медыцыну сярод турэцкай шляхты і дзяліўся ведамі з цікаўнай маладой жонкай. Неўзабаве Саламея атрымала ўласны дазвол на медыцынскую практыку. Гэта быў вельмі ўдалы ход,
бо мусульманскія дактары мужчыны не мелі права нават ногой ступіць у гарэм, а мусульманскія жанчыны-доктаркі не маглі лічыць мужчынаў. А хрысціянка Саламея магла лічыць каго заўгодна. Хутка памірае муж Саламеі, і 20гадовая жанчына застаецца адна з малым дзіцём. На той момант яна працавала ў гарэме турэцкага пашы ў Сафіі. Турцыя, то бок Асманская імперія, на той момант вяла шматлікія войны і мела шмат закладнікаў. Саламея вырашыла замуціць пэўны сацыяльна адказны бізнес. Выкупіла 5 нявольнікаў, хрысціянаў-аўстрыйцаў, 4 мужчынаў і 1 жанчыну і перапрадала іх сваякам у Аўстрыю. Але з аднаго афіцэра, Юзефа Фартуната де Пльшчына, ніхто не заплаціў. Саламея вырашыла пакінуць яго сабе і выйшла за яго замуж. Як яна піша, ён быў чалавек разумны, добрай адукацыі, вучыўся ў школах рымскіх, лігорскіх, венскіх і меў дыплом з пячаткамі. Цвярозым, паслухмяным, ціхім і пабожным здаўся ён мне. Разам з новым мужам Саламея едзе ў Рэч Паспаліту і ідзе на службу да князя Міхала Радзівіла Рыбонькі і ягонай жонкі Францыскі Уршулі, якая сама была першапраходцай у краіне. Пакуль муж ездзіў на соймы і трыбуналы, гэта, дарэчы, таксама дало свой плён, бо Міхал Радзівіл даслужыўся да чына вялікага гетмана літоўскага, аднаго з 2 самых вышэйшых вайсковых кіраўнікоў Рэчы Паспалітай. Дык вось, пакуль муж ездзіў па камандзіроўках, Уршуля зрабіла Нясвіж культурніцкім цэнтрам краіны. Адрэстаўравала замак, аднавіла тыпаграфію і стварыла тэатр, дзе пазней выстаўляла і свае п'есы. Вось такі фемінізм 18 стагоддзя. Але, нягледзячы на ўсе гэтыя культурніцкія ніштякі, наша гераіня Саламея Русецкая доўга на месцы не ўсядзела. Дабро пакінула мужу, дачку манашкам-бенедыктанткам і з'ехала ў Пецярбург. Там хутка знайшла месца пры двары імператрыцы Ганны Іоанаўны. Тая нават называла Саламею «Свет мой, госпожа докторша Саламаніда Ефімаўна». Але Саламеі надакучылі і высокія свет, і все это. Яна вяртаецца ў Нясвіж, каб даведацца, што муж яе, той самы, каго ніхто не хацеў выкупаць з няволі, спусціў увесь маёнтак. Саламея, тым не менш, паспрабавала наладзіць сямейнае жыццё. Кажуць, нарадзіла яшчэ ці то 1, ці то 2 сыноў. Пакуль канчаткова не разышлася з бяспутным Пільштынам. Быў яе 3 мужчына, за якога яна вырашыла замуж не выходзіць. Гэткую свабоду маглі сабе дазволіць вельмі спелыя жанчыны таго часу. Саламея вырашыла вярнуцца ў Турцыю, адкуль пачалася яе кар'ера. Апошнія старонкі яе дзённіка апісваюць яе жыццё ў гарэме султана Мустафы, дзе яна была акулісткай. Пасля Саламея вырашае адправіцца ў паломніцтва ў святую зямлю, Палестыну і Егіпет. Як дакладна яна памерла, мы не ведаем. Існуюць версіі, што яе, уплывовую і папулярную, атруцілі зайздроснікі. Неяк так. Гэта была Каця Барушка і адукацыйны курс ад платформы 8 ног. Будзем вельмі радыя бачыць вас на іншых нашых занятках і асобны дзякуй за лайкі і падпіску.